Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час, проходячи, Єсус убачив чоловіка сляпого ад народження. Ён плюнув на землю, зробив со слини гразь і помазав гразью в очі сляпому і сказав йому: «Іди обмийся в купальні Силаам, що перекладається послане». Той пайшов, обмився і прийшов відущий. А сусіді і тыя, хто бачив його раней жабраком, казали: «Ці не той гэта, які сядзеў і жабраваў». Адны казалі: «Гэта ён», а іншыя: «Падобны да яго». А ён сам казаў: «Гэта я». І павялі яго, таго, што недаўна быў сляпы, да фарысеяў. А ў той дзень, калі Езус зрабіў гразь і адкрыў яму вочы, быў шабат. І фарысеі зноў пыталіся ў яго, як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім: «Гразь паклаў мне на вочы, я абмыўся і бачу». Тады некаторыя з фарысеяў казалі: «Не ад Бога гэты чалавек, бо не захоўвае шабату». Іншыя казалі: «Як можа грэшны чалавек чыніць такія цуды?» І падзяліліся яны. Зноў жа кажуць сляпому: «А ты што скажаш пра яго? Бо ён адкрыў табе вочы». Той адказаў: «Гэта прарок». Сказалі яму ў адказ: «У грахах ты ўвесь нарадзіўся, і ты яшчэ нас вучыш», і выгналі яго прэч. Езус пачуў, што выгналі яго прэч, знайшоў яго і сказаў: «Ці верыш ты ў Сына чалавечага?» Той адказаў: «А хто ён, пане, каб я паверыў у яго?» Езус сказаў яму: «Ты ўжо бачыў яго, гэта той, хто гаворыць з табою». Ён жа сказаў: «Веру, пане», і пакланіўся яму. Гэта слова Пана. Працягваем з вами разважаць нашы рэкалекцыі великопостные, сканчваем их разважаць. Сёння асаблівым чынам хацеў бы гаварыць на тэму убогіх. Хто такія убогія? Важнасць гэтай тэмы. Яна вельмі цесна звязана з тым, аб чым мы разважаем на працягу гэтых 3 дзён рэкалекцый. Тема самадастатковасці і тема убогасці. Як яны паміж сабой звязаныя. Я казаў, што это характар граху першароднага, гэта такая стратэгія д'ябла, калі ён хоча нас пераканаць, што мы самадастатковыя. І д'ябал нас гэтым абманвае. Вось праз гэтую спакусу самадастатковасці, калі д'ябал хоча пераканаць, што мы самі гаспадары нашага жыцця, што ніхто нам не ўказ. І між іншым, праз гэтую тэму д'ябал хоча адвясці ад нечага вельмі важнага. Ён хоча пераканаць нас у тым, што мы не убогія, што мы такія самі сабе дадзём рады. І хачу вам на гэтую тэму сёння шмат разважаць, на тэму убогасці. Годы нейкія маёй паслугі святарскай ідуць, і ўсё больш і больш, шчыра кажучы, я пераконваюся, блізкі да таго, каб сказаць, што да Бога, акрамя убогіх, ніхто не прыйдзе. Я ўсё больш і больш пераконваюся, што так ёсць. Да Бога могуць прыйсці толькі убогія. Хто такія убогія? Мяне асабіста Гасподзь свой час вучыў. Ёсць убогія людзі, проста бедныя. Ёсць убогія хворыя. Ёсць убогія, которые, ім у жыцці проста нешта там не складваецца. І ў убогасці тут няма нічога добрага. Это беда чалавечая.
Многія людзі ў сваёй убогасці праклінаюць Бога, ненавідзяць усіх вакол. Да, вот. І убогасць, такая вось безраднасць чалавечая, это ў нейкім сэнсе пракляцце, да, это нічого добрага ў гэтым няма. Людзі ненавідзяць эту дзяржаву, там, да, вот, таму што табе не дапамагаюць і так далей. І Гасподзь мяне вучыў і паказваў, што паглядзі, ёсць вось дзве катэгорыі убогіх. Ёсць убогія гэтага міра. Вот яны вечна нешчаслівыя, яны ныюць, яны праклінаюць, яны не любяць, а ёсць мае убогія. Гэта той, хто такія мае убогія. Так мяне вучыў Гасподзь. Гэта той, хто са сваімі бедамі прыйшоў да мяне. Вот это мае убогія. І само слово убогі, яго надо падзяліць на две часткі. Убогі гэта той, хто у Бога шукае ратунку. Хто да яго прыйшоў. Да. То есть можна перайсці з катэгорыі убогіх гэтага міра, такіх нешчаслівых, незадаволеных, праклятых, можна перайсці ў катэгорыю Божых убогіх. Это две катэгорыі. Быў час, калі мне здавалася, да, вот, што вот, калі людзі прыходзяць да Бога, да, ну, і там, па традыцыі нам там веру перадаюць, там, ясна, да, ну, але калі вот нейкія беды там прыходзяць, да, вот, чалавек там не спраўляецца, ён прыходзіць да Бога, да, я бачыў поўна людзей, которые мелі агромныя беды, і ніхто да Бога не пайшоў. Яшчэ праклялі Бога за тое, што ў іх ёсць такія беды. То есть я трошку хочу этот момент конкретизовать, да, больше конкретно сказать, да, что не люди, которые переживают беды, приходят до Бога. Не. Приходят до Бога те, кто становится убогим. Да. И я, например, сам по себе бачу, да, то есть вот я найперш на себе открывал эту тему. Я заўсёды быў рэлігійны, хочу вам адрозніць пэўныя паняцці нашыя. Это не тое самае быць чалавекам рэлігійным і становіцца чалавекам веруючым. Гэта не тое самае. Чалавек рэлігійны спаўняе нейкія практыкі рэлігійныя, моліцца, навенны, літанні, ў касцёл ходзіць. Да, это чалавек рэлігійны. Не значыць, што ён станецца чалавекам веруючым. Можна спаўняць практыкі ад страху. Можна спаўняць практыкі рэлігійныя, бо цябе так навучылі, бо так прынята. Я некалі пытаўся ў мамы: «Мама, ці было некалі такое, што я не хацеў хадзіць у касцёл? Вот. Сколькі я мог там цвярозасці, сваёй свядомасці мець?» Мама кажа: «Не памятаю такога. Вот сколькі хадзіў, столькі, вот, як стаў хадзіць, так і стаў хацець хадзіць у касцёл. І пры саветах нават, там, да, то есть, вот, не ездзілі там некуды, да, не было ў нас касцёла. Вот. І, ну, але гэта рэлігійнасць. Але я разумею, што на самой справе Бога я вот стаў адкрываць тады, калі я усведаміў, што я убогі. І гэта адбылося тады, калі я не спраўляўся са сваімі страхамі. Да. Тады, калі я кожны дзень прачынаўся і казаў: «Господи, як это добра было б некалі не прачнуцца». Да, вот. І так было з года ў год. Это было болей за 10 гадоў. Вот хацелася просто не прачнуцца, бо не спраўляўся са страхамі. Мне ніхто не мог памагчы. Мяне год псіхатэрапеўт прабаваў лячыць. Можа, нешта это і дало. Не ўпэўнены. Да. Вот. І ў нейкім моманце, да, вот я просто стаў разумець, да, што ні сам сабе я не дапамагу, ні людзі, даже ўрачы не маглі памагчы. Вот. І я пачынаў становіцца убогім. І недзе на гэтай убогасці, да, вот, я рэальна пачынаў адкрываць, кім ёсць Гасподзь. І ведаеце, годы вот майго святарства ідуць, я бачу розныя гісторыі, сам перажываю, бачу розныя гісторыі людзей, і ўсё больш і больш пераконваюся, што да Бога прыходзяць убогія. Для ізраільскага народа, гледзячы на некаторыя моманты Бібліі, убогасць заўсёды была пракляццем. Ізраільскі народ думаў, як думаюць многія з нас, што калі у цябе не складваецца ў жыцці, да, то Бог ад цябе адвярнуўся. За твае грахі, так думаў Ізраіль. Калі ты бясплодная, Ізраіль думаў, значыць, за твае грахі. Бо калі Бог благословляе, ты будзеш шматдзетнай, да, так думаў Ізраіль. Калі ты багаты, калі Біблія хацела нам паказаць, што Бог благословіў Абрагама, то Біблія нам раскажа, сколькі ў яго баранаў было, сколькі авечак, да, так думаў Ізраіль. Вот у гэтым ёсць благословленне.
Израильскому народу тяжко было принять, да, что вот обездоленный человек там, по неких там причинах, да, что он может быть человеком Божьим. И когда даследовать Библию, вот, где начинает возникать эта тема, а Новый Завет еще громче скажет. Новый Завет увогуле радикально скаже. Христос скаже: «Счастливые, убогие духом, бо их есть Царство Божие». То есть Царство Божие належить тим, хто убогі духом. Да. Як білет усе одно. Да? От як будеш іти в Царство Божие, Господь глянет: убогі, не убогі, ні. Такі, да, добре тобі йшло, да, ну, почекай ще трошку. На себе сподівався, почекай. Значить, ще нічого не зрозумів особо. Новый Завет больш радыкальны будзе, але мяне нават гэтыя моманты Ветхага Завета, я сёння хочу пару рэчаў прачытаць, да, яны ўражваюць. Яны ўражваюць. Зноў ж паўтаруся, што убогі гэта не толькі той, хто не мае матэрыі, там, да, вот, не мае з чаго есці. Вельмі ўражвала мяне малітва царыцы Эстэр, царыца. Вот можете сабе сказаць, што Лукашенко можа быць убогім? Да, вот, ці там Путин, ці там не знаю, хто там. Да, а царыца Эстэр молится як убогая. И мы читаем: «Помоги мне, одинокой и не имеющей помощника, кроме Тебя, Господи. Ты имеешь ведение всего и знаешь, что я ненавижу славу беззаконных и гнушаюсь ложа необрезанных и всякого иноплеменника. Ты знаешь необходимость мою, что я гнушаюсь знака гордости моей, который бывает на голове моей во дни появления моего, гнушаюсь его, как одежда, оскверненной кровью, и не ношу его во дни уединения моего. Боже, имеющий силу над всеми, услышь голос безнадежных и спаси нас от руки злоумышлящих, и избавь меня от страха моего». Вот так молится царица. Господи, так у меня ничего нема. Вот это золото, улада, уплывы мои, Господи, у меня никого нема, вот никого нема, мне никто не допоможе. Я вельмі удячны Господу, і заўсёды мяне это ўражвае. Я ўжо это казаў учора, калі падчас розных рэкалекцый вось чытанне на імшы яны аукаюцца, як бы, ну, сугучнасць нейкая ёсць таго, што Господь паказвае. І мы сёння чуем у першым чытанні выбар цара Давіда. Вот это человек, да, з гразі да ў князя, калі можна так сказаць, да, вот пастух, а Бог яго памазвае на цара. Праз пророка Самуила, да, вот приходят там моцные, такие, сякие, да, вот усе яны адпавядаюць, да, вот на цара. Не той, кажа Бог. Вот этот вот пацанёнок рыжий, малый, неприкметный, да, вот и он будет царом, да. И Бог яго памазвае на цара. Это человек атрымаў усё, цар Давид. У яго была ўлада, войска, ўплывы, палітыка. У нейкі момант ён зграшыў. І ў яго уласны сын пачынае з ім вайну, і цар Давід уцякае. Ён губляе усе свае сферы ўплыву. Да, вот ад золота, войска, ён просто уцякае. І тут один момант мяне страшна ўражвае. Для мяне асабіста такі вельмі важны. Мы читаем у книги Царства. «И вышел Давид оттуда, и убежал в пещеру Адаламскую, и услышали братья его, и весь дом отца его, и пришли к нему туда. И собрались к нему все притесненные, и все должники, и все огорченные душою. И сделался он начальником над ними, и было с ним около 400 человек». Мне так рынаюць это слово. Вот Давид собрал такие отряд спецназовцев, притесненные, огорченные душой, обездоленные, калеки, и все к нему збегліся. Інакш кажучи, убогие. Яны шукали ратунку. И он стаўся для их лидером. Читаем у книзе Юдифь словы: «Ибо не во множестве сила Твоя, и не в могучих могущество Твое, но Ты, Бог смиренных, Ты, помощник умоленных, заступник немощных, покровитель упавших духом, спаситель безнадежных». Вось у гэтай тэме, каб адкрыць нам праўду вось пра гэтую убогасць, вельмі важна
разумець нашу чалавечую прыроду. Да, вось гэтае слово «прырода» в плане таким філасофскім, што азначае прырода? Это тое, што мы не можам змяніць, мы не маем на это ўплыву. Прырода, вот што належыць да прыроды чалавечай? Да прыроды чалавечай належыць тое, што нам трэба час ад часу есці. Вот нам не хапае часу, мы занятыя, но нам трэба есці. Хочацца, нам не хочацца, хоць што-небудзь, хоць час ад часу трэба есці. Вот это прырода чалавечая. Да прыроды чалавечай належыць, што нам трэба спаць. Вот мне это частенька не устраивае. Я не паспяваю з многімі рэчамі. Я бы суткі гэтае памножыў. Там, каб гадзін троху болей было. Налепей за ўсё, каб вот такі арганізм быў, да, который не спіць. Ну, але не можаш так. Прырода чалавечая патрабуе спаць табе. Прырода чалавечая патрабуе хадзіць у туалет. Про это ўвогуле нічого не хочу сказаць. Да, вот. Можешь сказаць, я не згодны. Да, вот я не згодна ходить в туалет, мне это достало, некомфортно. Вот есть частка природы, ты на это не уплываешь. И до природы нашей належить тое, что мы убогие. Да, подобается, то не подобается. Дьявол хочет обмануть, хочет нам подсказать, что неправда. Але до природы нашей належит тое, что мы убогие. Некалькі год тому я переживал так по-своему пост и узяў чытаць кнігу Йова. Да. Пра што кажа нам гэтая кніга? Это гісторыя праведніка Божага, богабаязненага чалавека. Але Бог чамусьці па нейкіх там прычынах ён вырашыў выпрабаваць гэтага чалавека. І Йоў нават згадзіўся з гэтым. У яго бедаў многа было, да, там і хваробы, праказа прыйшла, там дзеці ягоныя, калі памятаю, сталі паміраць, там скаціна падохла, да, ну бедаў мора. А Біблія нам кажа, што гэты чалавек стаў маліцца і казаў: Господь даў, Господь забраў, няхай імя Божие будзе благословленае. І Біблія нам кажа, не саграшыў Йоў, ён не стаў ныць, не стаў праклінаць свой лёс, Бога не стаў праклінаць. Жонка, ягоная памочніца, казала яму: сколькі ты будзеш вот маўчаць? Пачни праклінаць, хуліць твайго Бога. Паглядзі, сколькі бедаў ён табе прынёс. Да, а Йоў не. Ён маўчыць. Я разважаў гэтую кнігу падчас Вялікага паста. Мяне там уразілі адны словы. Это непростая кніга, да, такі від паэзіі біблійнай. Мяне ўразілі там адны словы. Калі Йоў ўсё-таки здае Богу пытанне: Бог, за што? Бог, чаму? Ну, як? Чаму так са мной? Вот. І Бог у адным з адказаў кажа такія дзіўныя словы. Ён кажа: Йоў, дарагі мой Йоў, вот калі я ствараў свет, ці я ў цябе пытаўся, навошта мне сонца ствараць? Навошта мне месяц ствараць? Навошта, каб дзень мяняў ноч? Ці калі я ствараў мора, акеаны, і казаў вадзе: не выхадзі за берагі вось гэтыя, вызначаў гэтыя межы берагоў. Ці я ў цябе пытаўся, Йоў, навошта мне гэта рабіць? Я памятаю, я разважаў, думаю, такая дзіўная паэзія, но вот нешта мне кранала, вот як нешта такое, нешта асаблівае ў гэтай біблійнай паэзіі. І тут па міласці Божай мне адкрыў Господь, насколькі гэтыя тэксты важныя. Што Бог хацеў сказаць Йову? Йоў, вот прабач мяне, калі ласка, да, но хто тут створца? Вот Бог хоча паказаць Йову: я створца. Вот это пытанне увогуле, да, вот чаму ты, Бог, вот так вот зрабіў, ты несправядліва, ты мне павінен адказаць, там, да, вот ты мне павінен зрабіць то і то. Вот Бог хоча казаць: ну прабач, калі ласка, да, ну вот это я той папа Карл, который стварыў этот мир. Вот эти шестеронки, эти все там, да, ты не разумеешь, что будет праз год, праз 10. Ты не разумеешь, что лепшее для тебя. Вот, ну, пробач, да, ну вот, пробач, что у тебя не пытался, как мне створать этот мир. Пробач, что я к тебе за советом, дорогий Йоў, человечек, дорогий, что я к тебе за советом так и не ходил. Вот пробач мне за то, что я Бог, да. Вот. Про что нам кажет эта тема, мои дорогие? Она такая важная, вот эта тема, да, принять Бога как створцу. Это значит, ну не командуйте вы Богом, да, ну коли ласка, не командуйте им. Дозвольте Богу быть Богом, да, ну, вот, ну не командуйте им. Не кажите ему, что он повинен робить, да. Не ставьте ему умовы, да, не загоняйте его в угол, не обвинувачивайте. Дозвольте Богу быть Богом, да, это нечто вельми важное. И
Гэты працэс адбываецца толькі тады, калі мы прызнаем праўду пра нашу чалавечую прыроду. Мы ўсяго толькі стварэнні, мы убогія. Да, мы не створцы, не гаспадары нашага жыцця. І недаўна мяне вельмі кранулі словы прарока Ісаі. Вельмі ўражваюць гэтыя словы. Какое безрассудство! Разве можно считать горшечника как глину? Скажет ли изделие о сделавшем его, не он сделал меня? И скажет ли произведение о художнике своем? Он не разумеет. И другой текст. Горе тому, кто припирается с Создателем своим, черепок из черепков земных. Скажет ли глина горшечнику, что ты делаешь? И твое дело скажет ли о тебе, у него нет рук. Горе тому, кто говорит отцу, зачем ты произвел меня на свет? А матери, зачем ты родила меня? Вот что кажа пророк Исаия? Он кажа, люди, какое безрассудство, маразм увогуле. Это маразм, коли ты думаешь, что Бог нечто тебе повинен. Тлумачиться, доказывать, упрашивать, умаливать. Пророк Исаия кажа, маразм, люди, это маразм. И горе тому, кто припирается со своим Создателем, кто не прымае яго як Создателя. Горе тому, кажа пророк Исаия. Гэтая тэма на самой справе вельмі важная, вельмі глыбокая, она широко раскрываецца ў Бібліі, яшчэ больш, конечно, ў Новым Завеце. Христос сярод нас аб'яўляецца як убогі. І паказваючы трошку гэтую тэму, тлумачачы, я хочу з вами нейкіх просто прыкладаў даць. Все больше и больше, як я казаў, я пераконваюся, што да Бога прыходзяць толькі убогія. Да, вот той, хто разумее, што ў мяне няма ратунку, да, вот у этом свеце. Да. І гэта убогасць розная. Это не значыць, што чалавек павінен стаць там, яўна вот, бедным, хворым, калекай, да, по-рознаму. По-рознаму мы открываем нашу асабістую убогасць. Я вам хацеў пару просто історый расказаць, которые мяне неяк там краналі, такія заўсёды кранаючыя былі. На першай імшы я трошку іншыя історыі расказваў, там зараз трошку іншыя прыклады хачу даць. Одна гісторыя пра убогіх, одна з іх много, на самой справе іх вельмі шмат, десяткі, сотні історый розных. Вот як Бог благословляе убогіх. Да. Одна з гісторый таких, аднойчы я праводзячы рэкалекцыі, ко мне прыехала моя знаёмая, она не могла удзельнічаць у рэкалекцыях, это было ў Барановичах. Она просто хотела со мной побыть, поразмаўляць. Мы с ней пошли на прогулку, на Ружанец. И мы идем, молимся Ружанец. Памятаю, жара была, лето, мы стали под древом, молимся Ружанец. И я бачу такие Т-образные скрыжаванні. И там сдалеку выехал человек на инвалидной колясце. Выехал, стоит таким. И мы молимся Ружанец. И она перестала молиться, и она стала нечто бормотать. И она атрымала дармову, стала говорить на іншых мовах. Я ведаў, што яна мае дармову, не тлумачу, што это такое. Я ёй кажу, слухай, кажу, успокойся, давай дамолімся просто Ружанец, не дуры голову. Яна такая, добра, молімся далей Ружанец. Яна зноў на мовах моліцца. Я кажу, успокойся, калі ласка. Яна зноў на мовах моліцца. Гляжу, этот мужчына пачынае до нас ехаць. Пад'язджае бліжэй, у яго няма ног, у яго няма рук, кісцяў рук. Ён просто такімі вось палачкамі сунеце тыя калёсы. И он едет на нас глядеть, мне уже не по себе. Да, и он проехал так мимо, как бы все равно не до нас ехал, поехал далее на этой инвалидной колясце. Моя знакомая зноў периодично на мовах молится. Мужчина спыняется, разворачивается и просто глядит на нас. Вот просто развернувся и глядеть. И она кажа, ну все, я пошла. Я таки, куды? И она пошла, обняла этого мужчину, нечто сказала ему на вухо. Вярнулася, мы далей молимся Ружанец. И мужчина такое ўражанне, як бы нікуды не ехал. И он раз на инвалидной коляске поехал назад. Вот здавалося, что его нават мэты такой не было некуды ехать. И пасля мне рассказывае, что было. Я кажу, ну теперь скончили Ружанец. Я кажу, ну теперь расскажи, у чым сутнасць. И она мне кажа, мы молимся Ружанец. Гэта мужчина выезжае. И Дух Святы ёй кажа, подойди до гэтага человека и скажи ему такие слова. Я ніколі цябе не пакідаў.
У чалавека ні ног няма, ні рук, там, не ведаю, якая гісторыя, там, калека, можа, з вайны, можа, алкагалізм. Дух Святы кажа, я ніколі тебе не пакідаў, перадай гэтае слово. Яна спужалася. Яна кажа, Господи, ну так вот, молячыся там на языках, яна кажа, Господи, я нікуды не пайду. Калі ты гэта хочаш, зрабі так, каб гэты чалавек пад'ехаў сюды к нам. І ён пачынае ехаць на інваліднай коляске. Ён пад'ехаў, яе страх яшчэ болей ахінуў. І яна не падышла да яго, ён праехаў міма, яе стала мучыць сумленне. І яна тады зноў жа у малітве на языках, яна кажа, Господи, калі это ты, калі ты мяне аб гэтым просіш, скажы, каб ён спыніўся, вось гэты чалавек. Ён спыніўся, развярнуўся, чакае. І тады яна мне сказала, ўсё, я пашла. Яна перадала гэтае слово, і чалавек спакойна назад вяртаецца. Мяне эта гісторыя доўга, я ўспамінаў доўга, вот просто мяне ўражвала эта огромная любоў Божия, да, вот чамусьці Господь так хацеў благословіць этого чалавека, да, вот просто так хацеў. І не ведаю, што з ім адбылося, што ён перажываў, этот чалавек, калі ён пачуў, што ён ніколі не быў адзін, да, вот што Бог заўсёды з ім. Вот это вот гісторыя убогага. Іншая гісторыя, которая мяне ўражвала, я нават недавно чалавека аднаго спецыяльна прасіў, пераскажы мне эту гісторыю, ці я ўсё правільна зразумеў, ці я нечага не надумаў сабе, мне ўсё расказвалі вот рэальна, як это ёсць. В савецкія часы сядзеў у турме адзін цыган, Степан. Я памятаю, ехаў аднойчы на канферэнцыю для былых зэкаў там, і я прасіў, вот, ну, каб быў Стефан, каб я пачуў, як ён спявае, ён шикарна спявае просто, да, нешта з нечым, па-руску, па-цыганску, псалмы спявае, да, пад гітару. Хто такі Степан? Ён сядзеў у турме ў савецкія часы. Ён пачуў пра Бога. І ён паверыў, да. Яму веруючыя казалі, да, Бог зменіць твоё жыццё, да, вот Бог усё устроіць, да, не перажывай, вот кідай усё это блатное, да, вот усё кідай гэта. Бог запякуецца табой. Ён выйшаў з турмы, это былі начало 90-х, разваліўся Саюз. І ён выйшаў з турмы, у яго нічога няма. Да, вот. Нейкім у турме ён быў, нейкі аўтарытэт, нейкая там уплывовасць нейкая, да, выйшаў з турмы ніхто. Ён устроіўся, увага, даяркай. І ў нейкім моманце, да, ён збунтаваўся. Ён стаў Богу задаваць пытанне, Господи, ну вот я табе паверыў. Вот я поверил людям, верующим, которые сказали, что Бог с тобой запякуется. Я поверил тебе, я доверился тебе, да. У меня теперь ничего нема. Господи, неужо это мое призвание под коровой сидеть? Все життя. Неужо вот это хотел, да? И у некий момент, вот когда он так молился, и он ходил по улице, как мне рассказывали, он ходил вот так вот, да, и сказал, Господи, ну это ж не мое призвание под коровой, все життя просидеть, и вот нищенствовать вот так, а я тебе доверился. И в этот момент мимо проезжает машина, спыняется, выходит человек и кажа, тут у этой вёскі недзе Степан, ёсць такі. Хто ён, да, як знайсці яго? Ён здзівіўся, кажа, ну я Степан, да, то есть других тут нема. И человек рассказывая, мы веруючыя, мы молилися, и нам Дух Святы сказал, едьте в такую вёску, там будет Степан, соберите ему ежу, соберите ему шмотки и благословите этого человека. Яны ему все выгрузили, отдали и поехали назад. Я специально пераспрашиваю, я все правильно зразумеў этой истории. Дословно пара месяцев назад я пераспрашивал человека, это реальная история. Он мне кажет, да. Так было за этим Степаном. Это уже таки у годах, теперь дядок таки трошку. Так Бог благословляє убогих. Таких убогих много было. То есть на моим шляху, как вас это мужчин не замучить, да. Яшчэ одна з таких гісторый, памятаю, чалавек падапечны, там один мой освободился. Ёсць у нас такі дзіўны закон, что люди, калі вот сидят в турме, вот там человека посадили 18 годов, нейкі там пацан, у трыкоў, кедах, да. Ён отсидел свой срок, там, не ведаю сколько, допустим, годов 10 плюс-минус. Вот, выйшаў, яму отдали ягоныя кеды, да. Ну, с той розницей, что ты уже теперь мужик, да, которому 30, да, тебе отдали кеды, которым там тебе 18 было, там, 17. Вот, и он апрануўся в гэтыя кеды, ни жонки, ни дзяцей, ни сям'і, ни кола, ни двора.
Да, и он первое, что вышел с турмы, и он кажа: «Господи, мне надо ботинки. Мэта моего життя, вот покуль что, знайсці ботинки, не ходить в этих кедах гнилых». И он пошел в церкву, стоял там тихонько молился, до его подошла жанчына, пытается: «Який у тебе размер?» И он каже: 43. Он каже: «У меня помер муж. Я хочу тебе благословить ботинками 43 размера». И он мне позвонил. И он мне про несколько дней позвонил. Позвонил, сказал такие слова: «Отец Александр, пойдите на зону, скажите братам нашим, скажите, что вы никому тут не надо, вас никто не любит, вас никто не чекає, вас ненавидят, вас боятся. А скажите, что есть той, кто вас любит. И скажите, что вот, не в людях шукайте ратунку, да, не чекайте помощи у людей, да. Шукайте у того, кто вас любит». И таких историй много. И я сапраўды пераконваюся, что до Господа мы можем только прийти як убогие. Покуль мы будем самодостатковые, ничего мы тут особо и не зразумеем. Апошняя история, которой хочу делиться, такая повучальная для меня была история, вельми важная. Был час, когда я любил отпочивать у горах. Вот я чекал каждый год, что я выйду у горы. И каждый год я старался ездить туда. Это были Татры, альбо Словаччина, альбо Польща. Я отпочивал, я часом мог один быть у горах, часом сябрами, мог пойти над озеро, сидеть годинами там и не лазить по этих скалах, там, да, по-разному. Я восстанавливался так духовно в горах. И однойче я поехал в горы, я долго чекал это отпочинку, цудовное надворье, у меня там 7, может 10 дней было отпочинку. Я сходил первый день, полазил по этих скалах, вернулся. На другой день я отчуваю, что мне не хочется идти в эти горы. Я пробыл унизе, там нечто себе робил, трошку молился, трошку прогуливался. Третий день отпочинку, мне снова не хочется идти в горы. 4-й день, мне не хочется идти в горы. И меня стало это хвалевать. Я молился, я выходил, ружанец молился, один ружанец, другие, третий, 4-й, да. Меня стало хвалевать, что я перестал отчувать себя счастливым. Вот. Мне горы давали некое почуття мира, счастья, да. Мне это хапало, как после далей там неяк там жить, обовязки свои святарские выполнять. Я перестал отчувать себя счастливым, я не знаходил мира. Я став задавати Богу питання, я розумів, що це вже серйозне питання починає гучати. Як мені зробити себе щасливим? От задайте собі це питання, да? Вот як мені себе щасливить? Вот что мне для этого надо? Вот, как быть счастливым, да? Что надо, семья надо, что жонка, дети, муж, гроши, праца, де. Вот что зробить, как быть счастливым? І я тоді став розуміти, да, що нічого мені щасливим не робить. От я думаю, я мару, любимые люди есть, которым ты потребны, но не робить тебе щасливым. Я став думати, я вернуся в парафію, то у мене ідея повна, зробимо то і то. Я не відчував себе щасливим. Все починало губляти сенс. Да. Я став думати про любимих людей, про любимые справи. Да. От все стало губляти сенс. Більш того, я став думати про грешные речи. Я думал, что меня счастливить. Может мне набухаться, напиться, да. Может мне мир некий прийти после этого. И ничего себе счастливым. Я думал, может женщину некую знайти, да. То есть я не был готов, конечно, на грех, да. Я просто варианты в своей голове прорабатывал. Вот что мне может дать мир? Як я разумел это слово Цоя? Разумею. Есть такая классная песня у Цоя, называется «Печаль». И вроде жив и здоров, и вроде жить не тужить. А откуда взялась печаль? Да. Я здивлявся, думав, Господи, ну як так може бути? Да? Вот як такое магчыма? Что може мне дать мир? Что може дать почуття щастя, некой безпеки? Что? Да, вот я ничего не знаходил. И так скончился мой отпочинок. Не памятаю, 7-10 дней, все. Я вертался такий разбитый, то есть у меня питання було намного більш серйозне. Господи, як далі жити? Тобто мені нема сенсу в моєму житті, ввогуле, як далі жити. Хоча у тебе все нормально. Вот просто, вот ти пустий, їдеш таки, ти ніхто. Я пам'ятаю, вертаюся у Тернику, там некие рабочие ехали со Львова в Питер, не поспели сесть в этот тягник, и набухались. Это жара была, помню, такая тяжко в этом
аддзеле там недзе на верхняй кушэткі ляжу сабе, там ввогуле такая отвратительная атмасфера. Вот. І я пачынаю думаць нечакана. Я прыеду дадому, што я зраблю, вот у сваім стане я звару сабе каву. Я пачынаю думаць, кава. Я заўсёды яе вару, такі як праўдзівы беларус. Да. Чым больш, тым лепш. Да. Вот такі вялікі, лепей паўлітровы кубак. Такі, да. І кава, ну это громко сказано. Да. Ну, это, и так мягко, ласково я это называў сена. Да. Ну, в принципе, без розницы, что там за кава, то я залил кипяточком и нечто там выпил. Чем более, тем лепей. Я думаю, вот, оказывается, кава, это же разные смаки есть там. Арабіка, робуста, да, проценты, там некие традиции, армяне вон варять по-своему, турки по-своему варять каву. Это увогуле это целые ритуалы за этой кавой есть, целая культура, а я свою вару сена. И тут я начинаю думать, как я приеду, я звару самую крутую каву в свете. Я буду ведать усё про каву, я усё про яе прочитаю, про эту несчастную каву. И я знайшоў сэнс свайго жыцця ў каве. Мне прыйшоў мир, мне прыйшла радасць. Я прыехаў дадому, зварыў сваё сена. Як было, так і засталося. Я маліўся, пытаўся ў Господа, у чым увогуле справа. И Господь мне показал. Это одна из таких важных историй, которая открыла мне вочы. И Господь мне показал. Сэнс мае тое, чего докранаецца рука моя. Вот я благословил тебя горами, ты счастливый. Вот я забрал свою руку, и горы для тебя сталіся пустым месцем. Вот я благословил тебя кавой, ты знайшоў там мир у этой каве. Не кава мир дае, не кава тебя счастливила, рука моя, которая над этим была. Я тады разумеў, зрабіў сабе адны з найважнейшых высноваў у жыцці. Святарство мяне не здольнае учыніць шчаслівым. Я маліўся тады ў гарах ружанцы, яны не чынілі мяне шчаслівымі. Жанчына мяне не шчаслівіць, дзеці не шчаслівіць, перспектывы жыцця, людзі, которые мяне любяць, яны не здольныя зрабіць мяне шчаслівым. Як же я разумеў тады вот эти псалмы, которые Бог кажа пра цара Давіда. Калі ты, Господи, адвернеш аблічча сваё, усё стварэнне марнее і ператвараецца ў пыл. Вот просто ты адвярнуўся, да, і ўсё, вот раз, і ўсё, і нема. І пустое, і нішто. Я тады задаваў пытанне, Господи, няўжо я настолькі убогі? Няўжо я настолькі залежны ад Цябе? І разумею, што так ёсць. І кожны з нас, да, вот настолькі убогі. І д'яблу гэта вельмі не падабаецца. Ён хоча абмануць нас усялякім спосабам. Ён хоча доказаць, што ты справішся сам. Табе ён не настолькі патрэбны. Это страшная стратэгія д'ябла. І дай вам Бог разумець гэтую міласць, гэтую праўду пра тое, што мы ўбогія перад ім, што мы ўсяго толькі стварэнне, чырыпкі з чырыпкоў, як кажа Ісая. Вот. І не дай Бог, каб д'ябал абмануў і вывеў неяк з гэтай праўды. Амен.